У праграме песні, танцы, віктарыны. І гэта далёка не ўсё. Спецыяльны падарунак для ўсіх прысутных – ролер-прадстаўлення. Майстэрства скачкоў з трампліна прадэманстравала каманда брэсцкай ролер-школы. Знайшла сваё месца і выстава творчых работ «Выратавальнік вачыма дзяцей». Самых же маленьких гостей зацікавила выстава аварийно-выратавальной техники. Мероприятие очень хорошее и позитивное. Оно направлено на популяризацию профессии спасателя, на пропаганду безопасности жизнедеятельности. Профессия выратавальніка і небяспечная, і цяжкая. Нават самыя маленькія ведаюць, хто такія выратавальнікі, якімі якасцямі павінны валодаць і чым займаюцца. А хтосьці і ўвогуле плануе прымерыць гэтую нялёгкую профессию на себе. Вот мне бы хотелось попробовать спасать людей, то есть это очень достаточно интересно. И когда знаешь, что ты помог кому-то, так на душе становится очень приятно. Спасать чужие жизни – это очень правильно и хорошо. Они тушат пожары, помогают людям в трудные минуты. Хорошие люди пожарные. Да. Надо быть настоящими, работать в команде, правильно тушить пожар. Пад'ём ні свет, ні зара. Каля 8 гадзін раніцы выратавальнік ужо павінен быць у страі. А далей атрыманне баявых задач, сводкі здарэнняў, павышэнне тэарэтычных і практычных навыкаў. Але ўсё гэта умоўна. І днём і ноччу выратавальнікі на варце. І ў любы момант гатовыя да выканання службовых абавязкаў. На нас поступает сигнал тревога, в который мы должны в кратчайшие сроки собраться и выехать к месту. Никого не волнует обед у нас, сон или еще какие-то мероприятия. Мы это делаем очень быстро и в кратчайшие сроки. И выезжаем к месту ЧС. 15 секунд на абмундзіраванне. Каля 30-40 на прагрэў тэхнікі і праз 1 хвіліну выратавальнікі гатовыя выехаць на месца здарэння. З такой хуткасцю падрыхтоўкай сумнявацца не прыходзіцца. Выратавальнікі прыбудуць і дапамогуць у патрэбнае месца і ў патрэбны час. Анастасія Кудзіч, Кацярына Страха, Александр Воронин, телерадиокомпания «Брест».